Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Скажу шчыра, ў дзяцінстве, калі я толькі першы раз прыйшоў у бібліятэку, запісаўся, мне было 6 гадоў, я марыў пра гэтую цудоўную прафесію. Мне здавалася, што няма лепшай прафесіі, сядзі і чытай кнігі. Аказваецца, гэта не зусім так, і сёння мы якраз пра гэта пагаворым, бо сённяшні мой суразмоўца мае самае дакладнае дачынення да бібліятэчнай справы. І сёння я пачну з цытаты майго суразмоўцы. Менавіта інтэграцыя дзейнасці бібліятэказнаўцаў і прадстаўнікоў іншых навук і ёсць аснова паспяховага развіцця бібліятэчнай інфармацыйнай справы ў Беларусі. Гэта піша мой госць, загадчык кафедры бібліятэчнай інфармацыйнай дзейнасці Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў Мікалай Яцевіч. Вітаю вас, Мікалай Александрович. Вітаю вас, шановны Наум Яковлевич. Заўсёды прыемна з вами сустракацца. Мікалай Яцевіч, кандыдат педагагічных навук, дацэнт. Нарадзіўся ў вёсцы Сімакава Карэліцкага раёна на Гродзеншчыне, дзе скончыў васьмігодку. Далей вучыўся ў сярэдняй школе ў гарадскім пасёлку Мір і Магілёўскім дзяржаўным бібліятэчным тэхнікуме імя Пушкіна. У 1978 годзе скончыў факультэт бібліятэказнаўства і бібліяграфіі Мінскага інстытута культуры, а ў 1985 годзе аспірантуру Ленінградскага дзяржаўнага інстытута культуры імя Крупскай. До 1992 года працаваў выкладчыкам і дацэнтам кафедры агульнай бібліяграфіі Інстытута культуры, а пасля загадчыкам кафедры аўтаматызаваных бібліятэчна-інфармацыйных сістэм. З 2003 до 2018 года з'яўляўся дэканам факультэта інфармацыйна-дакументных камунікацый Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры. Сёння працуе там жа загадчыкам кафедры бібліятэчна-інфармацыйнай дзейнасці. Аўтар более 100 навуковых і навукова-метадычных работ. Мікалай Александрович – адзін з распрацоўшчыкаў канцэпцыі бібліятэчнай справы і інфармацыйнага ўзаемадзеяння бібліятэк Беларусі. Узнагароджаны нагрудным знакам Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь за ўклад у развіццё культуры Беларусі. 45 гадоў універсітэту культуры і мастацтваў, а вы ў гэтай навучальнай установе з першага дня? Так, так здарылася. У 1975 годзе я ўжо быў студэнтам другого курсу тады Мінскага дзяржаўнага педагагічнага інстытута імя Горкага, і мы перайшлі з гэтага інстытута у Мінскі інстытут культуры. Таму што раней бібліятэчны факультэт быў у інстытуце Горкага, а ў 1975 годзе у маі месяцы было прынята рашэнне тагачасным Саветам міністрам Рэспублікі Беларусь па стварэнні Мінскага інстытута культуры. І я прыйшоў ужо на другі курс. Памятаю, як зараз мы там з хлопцамі, з дзяўчатамі даводзілі гэты будынак да лепшага. Збіралі там смецце з будаўнікамі, дрэвы саджалі. Я потым не ведаў, што той каштан, які пасадзіў пад адным з вокнаў, будзе мяне вітаць на працягу 16 гадоў, таму што за гэтым акном быў мой дэканскі кабінет. У 1998 годзе я скончыў інстытут культуры і далей пайшоў, як кажуць, па навуковай справе. Наша здымачная група, вашы былыя студэнты, і, напэўна, ў гэтай бібліятэцы, у гэтым храме бібліятэчным, таксама працуюць вашы былыя выхаванцы. Я думаю, што з усіх супрацоўнікаў, якія ёсць бібліятэцы, гэта 10-2/3 нашых выхаванцаў. Я маю на ўвазе, якія навучаліся бібліятэчнай справе. Але мы ведаем, што тут працуе шмат выпускнікоў нашага універсітэта культуры і мастацтваў па іншых спецыяльнасцях. Тут працуюць і з культуралогіі, з рэжысуры працуюць, і па дэкаратыўнаму мастацтву людзі працуюць, і гэтак далей. Што ўсё-такі сябе уяўляе бібліятэкар сённяшняй сучаснай і ў чым навуковасць ягонай працы? Бачыце, на вуліцы зараз у нас 21 век, развіццё інфармацыйна-камунікацыйных тэхналогій. Мы паўсюдна чуем з розных медыа
пра цифравізацыю, пра стварэнне баз даных, пра інтэрнэт і гэтак далей. І таму гэта, безумоўна, накладвае свой адбітак у падрыхтоўку кадраў. І зараз бібліятэчны спецыяліст – гэта нейкі такі інтэграваны чалавек з пункту гледжання ведаў і ўменняў. Ён павінен ведаць інфармацыйныя тэхналогіі. Ён павінен добра камунікаваць не толькі са сваімі калегамі, а, безумоўна, з тымі людзьмі, якія прыходзяць з бібліятэк. З наведвальнікамі. З наведвальнікамі бібліятэк. Ну вось інтэграцыю дзейнасці бібліятэказнаўцаў і прадстаўнікоў іншых навук. Вы у вашай цытаце пра гэта гаварылі. Вось як інтэгрыруецца бібліятэчная справа з іншымі навукамі? Бібліятэчная справа цяпер лепш ужо сказаць, што ў першую чаргу і вельмі моцна інтэгрыруецца з інфармацыйнымі тэхналогіямі. Так? Таму што ў сучасных бібліятэках працуюць аўтаматызаваныя бібліятэчныя інфармацыйныя сістэмы, і мы якраз і рыхтуем, у нас ёсць такі напрамак спецыяльнасці, які называецца аўтаматызацыя. А ўвогуле бібліятэказнаўства інтэгруецца са шматлікімі дысцыплінамі. Гэта і псіхалогія, гэта, безумоўна, педагогіка, калі мы размову асабліва вядзем пра нашы публічныя бібліятэкі, дзіцячыя бібліятэкі, якія абслугоўваюць і працуюць з дзецьмі. Гэта і з мовазнаўствам, гэта і з лінгвістыкай, таму што цяжка ўявіць сабе зараз паспяховага бібліятэчнага супрацоўніка, які не ведае хаця б адну замежную мову. Таму што, як вядома, замежная мова зараз гэта тое вакно, якое адкрывае і для яго асабіста поспех у будучыню. Гэта, як не дзіўна можа зараз і прагучыць, гэта і асновамі матэматычных ведаў. Таму што у нас ёсць дысцыпліны, якія звязаны з матэматычнай статыстыкай, напрыклад. Нібыта гуманітарная навука, а тут дакладная. Тут дакладная, так. У нас ёсць дысцыпліны, якія звязаны з алгарытмізацыяй інфармацыйных працэсаў. Безумоўна, бібліятэказнаўства звязана з кіраваннем, з менеджментам, з маркетынгам. І у нас таксама на факультэце ёсць такі напрамак спецыяльнасці, які так і называецца менеджмент. Што тычыцца такіх простенькіх сельскіх бібліятэк, школьных бібліятэк? Вось бачыце, вы самі паставілі такое пытанне, дастаткова непростае, таму што ў мяне ёсць свой пункт гледжання на всю гэтую сітуацыю, якая зараз існуе ў бібліятэчнай справе. Лічбавізацыя бібліятэкі – гэта вельмі важна, таму што без гэтага зараз цяжка выявіць сучасную бібліятэку. Але сапраўды ў нас ёсць сельскія бібліятэкі, якім да гэтага паняцця вельмі далёка. Мы ведаем, што не ўсё там так добра пакуль што, як хацелася бы на гэты час. Не хапае спецыялістаў з бібліятэчнай адукацыі. Многія, на жаль, адыходзяць у іншыя сферы, калі зноў ж мы кажам пра сельскую ці пра школьную бібліятэцу. Гэта, безумоўна, падрыхтоўка і прывіццё дзецям чытання. Зараз гэта праблема надзвычай актуальная, так? Нельга, канешне, сказаць, што дзеці зараз не чытаюць. Яны чытаюць вельмі шмат, але яны чытаюць нейкія, як кажуць... Я ведаю, што яны чытаюць. Яны не чытаюць вялікія тэксты. Але ёсць яшчэ іншая тэндэнцыя, што справа цяпер не толькі ў тым чытанні, да якога мы прывыклі ўвесь час, а яны многія ўжо і там не вельмі чытаюць, таму што ёсць яшчэ аўдыё-відэо в інтэрнэце, так? Аўдыё – гэта таксама чытанне, калі можна сказаць, толькі не зрокавае, а па слыху. Але гэта ў нейкай ступені... Немало аўдыёкніг. Так, нейкай ступені чытання. Так вось, усё залежыць ад таго, якая гэта бібліятэка. Калі мы возьмем вялікую бібліятэку, нейкую універсітэцкую, так, то ў іх іншыя мэты, іншыя функцыі. Яны змяніліся ў апошні час вельмі моцна. Стала дапамагаць прасоўваць навуковыя працы ў інтэрнэце, навукаметрычных базах даных, садзейнічаць публікацыйнай актыўнасці супрацоўнікаў універсітэта. Я бы выдзеліў зараз яшчэ адну вельмі важную функцыю бібліятэкі, любой бібліятэкі. Гэта стварэнне умоў
для камунікацыі паміж людзьмі. Інтэрнэт Клуб своеасаблівы. своеасаблівы, ну, можа, клуб у упрошчаным разуменні, так? Таму што інтэрнэт вось гэтую камунікацыю паміж людзьмі забірае. Разумееце, я адчуваю нават на сваіх студэнтах, што яны лепш перапішуцца адзін за адным, чым пагавораць адзін за адным. Сядзячы побач. Але ж ёсць у навуковых бібліятэках навуковыя камунікацыі. Поэтому бібліятэка, на мой погляд, зараз павінна стаць цэнтрам навуковых камунікацый, міжасобавых камунікацый, міжкультурных камунікацый паміж людзьмі, міжэтнічных камунікацый, што таксама надзвычай важна. Нельга сказаць, што гэтым нашы бібліятэкі не займаюцца. Займаюцца ўжо вельмі даўно. Вось, але, на мой погляд, эта функцыя вось такая іх яшчэ павінна больш узрастаць з цягам часу. Миколай Александрович, ну вось не магу не закрануць тэму, калі мы гаворым пра камунікацыі, гэта сустрэча чытачоў з пісьменнікамі. Гэта традыцыйная форма работы бібліятэк, яна працягваецца, і я ведаю, што вот і мы з вами неяк перасякаліся на такіх сустрэчах, і гэта дае што для чытача, для пісьменніка, для бібліятэкара. Ну і зноў ж такі, што дае для чытача? Для чытача дае тое, што ён можа задаць нейкія пытанні, адказ на якіх ён не атрымаў у яго творчасці, у яго кнізе, скажем так, асобнай там, ці ў яго вершах і гэтак далей. Мы з вамі сустракаліся, таксама задавалі студэнты вельмі актыўна гэтыя пытанні, так? І зноў ж такі гэта магчымасць даведацца нейкія адказы не толькі на літаратурныя тэмы. Это магчымасць даведацца адказы на нейкія жыццёвыя тэмы, на нейкія жыццёвыя праблемы, на тое, што вакол нас, таму што для нас, безумоўна, і для мяне таксама пісьменнік, вельмі вядомы пісьменнік. Это не проста пісьменнік, гэта яшчэ цікавы чалавек, на якога хочацца неяк раўняцца, разумееце? Што гэта дае пісьменніку? Это письменнику дае вельмі много, тому что это я уже могу сказать, тому что это самое галоўнае убачыць вочы чытача, пачуць, што ён думае пра твою творчасць і гэтак далей. Што дае бібліятэкару? Ну, акрамя таго, што гэта адзін з накірункаў працы бібліятэчнай, так, насамрэч. Вось, бібліятэкару гэта дае магчымасць зноў ж такі даведацца больш глыбока пра творчасць гэтага пісьменніка, каб гэта потым, значыць, даводзіць зноў другім, іншым чытачам, якія прыйдуць у бібліятэку. Наша традыцыйная пытанка, бліц-апытанка, і вось некалькі пытанняў, 5 дакладней пытанняў, якія мы задаём кожнаму таму чалавеку, які прыходзіць да нас на гэтую сустрэчу. Відаць, складанае пытанне. Працягніце, калі ласка, фразу «Беларусь гэта». Беларусь для мяне в першую чаргу гэта тая вёска, дзе я нарадзіўся. Назовіце 3 месцы ў Беларусі, якія варта наведаць кожнаму. Ну, конечно, мой мир, мой Несвіж. І мой Полацк. І ваш, і мой Полацк. Калі б раптам была такая магчымасць, з кім бы выбітных такіх цікавых гістарычных асоб вы хацелі б сустрэцца і пагаманіць? Можа, хіба што з Гедэмінам. О, далёка вы сягнулі ў гісторыю. А што зараз вы чытаеце, како б вы раілі пачытаць нашым тэлегледачам? Ну, апошнім часам я чытаў, значыць, Бахарэвіча, чытаў, значыць, Марціновіча. Пакуль што, на жаль, не прачытаў твор «Жетон на метро» Андрэя Федарэнкі. Да, свайго былога студэнта. Дзякуй вялікі. І апошняе пытанне, што для вас родная мова? Родная мова для мяне гэта тая мова, на якой размаўляла моя бабуля. Размаўляе, дзякуй Богу, моя маці. Для мяне родная мова гэта як, кажуць, сучасная мова, як ідэнтыфікацыя нас, беларусаў, у свеце. Што ж, дзякуй вялікі. Мне цікава, як заўсёды было з вамі гутарыць. Я думаю, што не раз мы яшчэ сустрэнемся і працягнем нашы гаворкі. А для нашых тэлегледачоў я нагадаю, што сённяшнім нашым госцем быў Миколай Александрович Яцевич, кандыдат навук, вучоны,
бібліятэказнаўца. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся.